У поле зранку і да вечара сеюць і збіраюць хлеб, развіваюць малочную галіну, уносяць значны ўклад у эканоміку рэгіёна. Пакуль прадстаўнікі сельскай гаспадаркі заваёўваюць свае вяршыні, аўтар праграмы «Аграград» тэлеканала «Беларусь-4 Брэст» Праскоўя Якіменка расказвае аб іх поспехах на ўсю вобласць і сама атрымлівае ўзнагароды. Перамагла ў номінацыі «Адраджэнне сяла» рэгіянальнага конкурсу сярод СМІ. Адзначае, гаспадаркі развіваюцца так, што заўсёды ёсць аб чым расказаць. Это люди нашего времени, у которых, скажем так, они работают теперь на таких тракторах, на такой сельхозтехнике, у которой компьютеризировано все. И мы даже иногда удивляемся, насколько там вот все оснащено. Это как микродом какой-то. Есть желание работать. У нас на селе очень много сделано для труженика села. Стварэнне аднаго тэлевізійнага праекта праца вялікай каманды аўтараў, аператараў, рэжысёраў, тых, хто працуе з гукам і тэхнікай. Увесь калектыў тэлерадыёкампаніі «Брэст» атрымаў перамогу сярод аўдыёвізуальных СМІ. Дыплом уручылі дырэктару Ларысе Дабрадомавай. А нашыя калегі з душэўнага і духоўнага радыё «Горад ФМ», як азначыў галоўны рэдактар, заваявалі спецыяльны дыплом адразу за пару праграм. 2 мадоны, а таксама «Жыць і памятаць». 2 мадоны – гэта вынік нашей агульнай працы з бібліятэкарамі, з акторамі, і гэта эфірны варыянт аўдыёдыска, які выпускаўся спецыяльна для слабавідушчых людзей. Так бывае, бярэш удзел у праекце, а пасля разумееш, што з гэтага можна нешта зрабіць цікавае, адаптаваць пад эфір. Цікава, таму што гэта вершы на беларускай мове, якіх мала ў FM-прасторы. Узнагароджанне лепшых прадстаўнікоў СМІ Брэста прайшло ў сценах цытадэлі, месцы памяці, якую у тым ліку сёння словам абараняюць журналісты. У номінацыі «Захаванне гісторыка-культурнай спадчыны» перамог рэдактар абласной газеты «Заря» і гісторык, а значыць адначасова летапісец мінулага і сучаснага Евген Литвинович. Прошлый год выдался в плане истории нашего края знаменательным трижды. Во-первых, это было связано со столетием образования Белорусской Советской Социалистической Республики, 80-летием объединения Западной Беларуси с Восточной, ну и, конечно же, это тысячелетие Бреста. Можно сказать, что именно это позволило реализовать собственный творческий проект. Таксама дыпломам узнагароджаны і галоўны рэдактар брэсцкага вестніка, які гэтую пасаду заняў у лютым 2020-го. За этот период времени мы успели переформатировать газету, делать ее, скажем так, более читабельной, более интересной, более современной. Узнагароды конкурсу сярод СМІ рэгіёна па выніках 2019-го павінны былі знайсці сваіх пераможцаў яшчэ вясной. За эпідэміялагічных абставін уручэнне дыпломаў перанеслі. Аднак сімвалічным арганізатары, прадстаўнікі брэсцкага аблвыканкама, лічаць, што журналісты сустрэлі ў перыяд з новым выклікам часу. Этот год просто был годом проверки. Проверки на гражданскую зрелость, проверки на мудрость, проверки на то, что в нашей жизни Беларусь, она меняется. И, наверное, действительно должно быть несколько мнений альтернативных, но все это должно быть мудро, профессионально, доводиться до наших жителей. Очень важно понимать вот эту границу, этот баланс и не раскачивать ситуацию, а четко, мудро, грамотно, аргументированно доводить нормальную государственную позицию. Пришлось столкнуться с новыми, в том числе информационными вызовами. И, наверное, это правильно, что сегодня мы будем подводить итоги и награждать победителей не только по заслугам, которые они заработали у своих читателей и зрителей в прошлом году, да, как обычно, но и частично по итогам этого года. Рамок у конкурса журналистов, как и в принципе журналистской профессии, не существует. Потому что сегодня мы награждаем не только профессиональных журналистов традиционных СМИ, сегодня мы будем награждать также новое явление на медийном поле – это блогеров. Пакуль па выніках абласнога конкурсу узнагародзілі толькі брэсцкіх журналістаў, далей дыпломы працягнуць уручаць у Пінску і Баранавічах.